Ты нават, мабыць, не адчыніш вокны, не аддасі хвіліну на яе. Хай будзе так, я загадзя гатовы, адной адмовы толькі не стае. Нябёсы не былі ніколі блізка, і ты не будзеш з гэтае пары. Жыццё мне помсціць, адзінота цісне, ды ну яго, няхай яно гарыць. Калі пануе ноч, я граю дзесьці і мару, каб хаця адзін куплет. Адно слаўцо, адна слабая песня пагрукала ў твой замкнёны свет.